Удасканаленне судовай сістэмы ў Беларусі пачалося 3,5 гады таму. Адно з ключавых новаўвядзенняў – замена касацыйнага перагляду судовых рашэнняў па крымінальных справах на апеляцыйны. У апеляцыі правяраецца законнасць, абгрунтаванасць і справядлівасць прыгавора. У адрозненне ад суда касацыйнай інстанцыі апеляцыйны суд атрымаў шэраг дадатковых паўнамоцтваў. Практычна гэта перагляд справы, пры гэтым аператыўнасць і якасць значна выраслі. Справы, рашэнні па якіх абскарджаны, цяпер разглядаюцца ў суде другой инстанции без перадачи на новый разгляд у ніжэйшыя суды. З ліпеня гэтага года апеляцыйны суд пачне дзейнічаць і ў грамадзянскім працэсе. Все судопроизводство мы делаем более скоротечным, оперативным и таким экономичным. То есть все, ребята, вот прошли здесь областной суд и дальше уже в порядке надзора Верховный суд. Мы можем только принимать надзорные жалобы, если это вновь открывшиеся обстоятельства, если нарушены какие-то процедуры судебные. А вот оценка доказательств, переоценка доказательств должна заканчиваться на уровне апелляции, на уровне областного суда. Удасканальваюцца і тэхнічныя сродкі судавытворчасці, ажыццяўляецца пераход на электронную скаргу. Многія працэсы ў Беларусі праходзяць у рэжыме канферэнц-сувязі. И даже не конференц-связи, через скайп очень много делаем сегодня уже. То есть не обязательно человеку приезжать каждый раз в суд, а мы кого-то допрашиваем на удалении, используя скайп и другие современные информационные технологии. Очень важно, чтобы можно было получать судебное решение человеку сразу из компьютерной базы. Вот мы над этим работаем, чтобы все наши судебные решения заложить в нашу компьютерную систему, и человек, никуда не приезжая, никуда не обращаясь, мог сразу получить копию решения из этой базы. Не менш важно, на думку Валентина Сукала, далейшее пашырэнне сферы прымянення альтэрнатыўных спосабаў вырашэння спрэчак, прымірэншых працэдур ва ўсіх відах судавытворчасці. Аліса Грыгарчук, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».